Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Хімзавод «Кальцавы». Наступны прыпынак. Першае гомельскае монтажнае ўпраўленне. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Першае гомельскае монтажнае ўпраўленне. Наступны прыпынак. Прадпрыемства «Спецпрамаўтаматыка». Наступны прыпынак. Прадпрыемства «Спецпрамаўтаматыка». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Прадпрыемства «Спецпрамаўтаматыка». Наступны прыпынак. Дарожнік. Наступны прыпынак. Дарожнік. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Дарожнік. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Энергазбыт. Наступны прыпынак. Энергазбыт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Энергазбыт. Наступны прыпынак. Завод «Цэнтраліт». Наступны прыпынак. Завод «Цэнтраліт». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод «Цэнтраліт». Наступны прыпынак. Пагранічная група. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Хімзавод «Кальцавы». Наступны прыпынак. Пагранічная група. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пагранічная група. Наступны прыпынак. Вуліца Вайсковая. Наступны прыпынак. Вуліца Вайсковая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Вайсковая. Наступны прыпынак. Вуліца Сасновая. Наступны прыпынак. Вуліца Сасновая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Сасновая. Наступны прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Наступны прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Аўтобусны парк нумар 1». Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Аўтобусны парк нумар 1». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Аўтобусны парк нумар 1». Наступны прыпынак. Вуліца Чкалава. Наступны прыпынак. Вуліца Чкалава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Чкалава. Наступны прыпынак. Праспект Кастрычніка. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Хімзавод «Кальцавы». Наступны прыпынак. Праспект Кастрычніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Праспект Кастрычніка. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Тацяна». Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Тацяна». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Тацяна». Наступны прыпынак. Маторарамонтны завод. Наступны прыпынак. Маторарамонтны завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Маторарамонтны завод. Наступны прыпынак. Абласная больница. Наступны прыпынак. Абласная больница. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Прыпынак. Абласная больница. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт імя Сухога. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт імя. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 14. Прыпынак. Тэхнічны універсітэт імя Сухога. Наступны прыпынак. Гандлёвы дом Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Гандлёвы дом Рэчыцкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Гандлёвы дом Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Мікрараён Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Мікрараён Рэчыцкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Мікрараён Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Гіпермаркет. Наступны прыпынак.
Гіпермаркет. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Гіпермаркет. Наступний припинок. Мікрорайон Молодежный. Наступний припинок. Мікрорайон Молодежный. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Мікрорайон Молодежный. Наступний припинок. Сонячная. Наступний припинок. Сонячная. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Сонячная. Наступний припинок. Машинабудаўнічы каледж. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце. Нумар 14. Хімзавод кальцавы. Наступны прыпынак. Машинабудаўнічы каледж. Осторожно, двери зачиняются. Прыпынак. Машинабудаўнічы каледж. Наступны прыпынак. Домабудаўнічы камбінат. Наступны прыпынак. Домабудаўнічы камбінат. Осторожно, двери зачиняются. Прыпынак. Домабудаўнічы камбінат. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Осторожно, двери зачиняются. Прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Дорожник. Наступны прыпынак. Дорожник. Осторожно, двери зачиняются. Прыпынак. Дорожник. Наступны прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступны прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, троллейбус накіроўваецца па маршруце. Нумар 14. Прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступны прыпынак. Першае гомельскае монтажнае ўправленне. Наступны прыпынак. Першае гомельскае монтажнае ўправленне. Осторожно, двери зачиняются. Прыпынак. Першае гомельскае монтажнае ўправленне. Наступны прыпынак. Хімзавод. Канцавы. Наступны прыпынак. Хімзавод. Канцавы. Осторожно, двери зачиняются. Прыпынак. Хімзавод. Канцавы.